Больше як 70 жанчын, якімі ганарацца прафсаюзы. Сёння ў Гомелі прайшоў урачысты прыём ад імя абласнога аб'яднання прафсаюзаў. З яго ўдзельніцамі пазнаёміўся Алег Сінцероў. Гэты дзень у псіхолага філіяла нумар 1 Гомельскай цэнтральнай дзіцячай гарадской паліклінікі Ларысы Мінчатка пачаўся як звычайна з прыёму пацыентаў і іх бацькоў. У сваёй прафесіі яна ўжо 20 гадоў, а таму ніякіх сакрэтаў для яе не існуе. Ларыса Мінчатка без праблем знаходзіць падыходы і да зусім маленькіх, і да падлеткаў, прычым усе дзеці для яе выключна вялікія разумнікі. Дарэчы, апрача выканання сваіх непасрэдных прафесійных абавязкаў, Ларыса Мінчатка яшчэ старшыня прафкама, начальнік мясцовага штаба грамадзянскай абароны і старшыня камісіі па аздараўленні, хоць галоўнае ўсё роўна псіхалогія. З дзецьмі работаць легко, потому што это самыя благодарныя нашы пацыенты. Они с удовольствием выполняют все, что им предлагается. Они любят играть, любят слушать, любят, когда играют с ними. Это как раз то, чего порой не хватает дома деткам, и по каким причинам они приходят ко мне. Раз в 3 гадзіны Ларыса Мінчатка прыйдзе ў культурна-спартыўны комплекс гомельскага аддзялення беларускай чыгункі. Менавіта тут абласное аб'яднанне прафсаюзу праводзіць урачысты прыём жанчын. Для стварэння святочнага настрою некалькі фотазон і акцый ад Белпошты. У гэты дзень тут можна бясплатна накіраваць сваім маці, сяброўкам ці дачкам віншаванне на паштоўцы. На прадпрыемстве кажуць, што гэта не толькі прыемна, але і садзейнічае аднаўленню эпісталярнага жанру. Майстар-клас ад каледжа кулінарыі. Здавалася б, звычайныя прадукты: морква, цыбуля, буракі, капуста, перец, а атрымліваецца такая прыгажосць. Правда, на жаль, паспрабаваць нельга. Юрист, экономист, директор предприятия, ведущий инженер, выхователь, инспектор по работе с ветеранами. Сегодня нема, напевно, ни одной сферы, где бы не працавали представницы судовной половы. На урочистый прием от имя профсоюзов запросили 72 женщины. Веншаванне от детей, кветки, музычные номары. Еще один подарунок – сребрные ланцужки и кулоны с символичной назвой «Анюл». Все души, пользуясь моментом, пользуясь случаем, хочу поздравить всех женщин с наступающим праздником, пожелать им здоровья, самое главное, успехов в работе, в семье. И что все у них получалось так, как они хотят. Олег Сентеров, Валерий Габанько, телерадиокомпания «Гомель».